Черговая адслона камедыі ад Александра Лукашэнкі. На чацвёрты дзень паспяховай украінскай аперацыі на Куршчыне вырашыў выказацца і аграгенерал. Нібыта СПА Беларусі збілі украінскія паветраныя цэлі. Навошта гэта ўкраіне узурпатар не зразумеў. Можа, і расійскай вайны не заўважыў супраць Украіны. Ды аказваецца, як дадае, гэта украінцы правакуюць эскалацыю канфлікту. Назваў і адлегласць прасоўвання ЗСУ на Куршчыне 30-35 кіламетраў. Але займацца справай Лукашэнку зусім не хацелася б, як сам кажа. Таму заняўся ягоны міністр Хрэнін. Хваліцца, што за сітуацыяй сочаць войскі, прыведзеныя ў гатовасць нумар 1. Нават паказалі кадры, як цягаюць нейкія танкі, нібыта да мяжы з Украінай. Толькі ў Кіеве дэкларуюць, што ніякіх рухаў каля іх мяжы не заўважылі. Таксама МЗС узурпатара паківаў пальчыкам у кірунку заходніх краінаў. Маўляў, у выпадку пашырэння канфлікту пажар ахопіць увесь рэгіён і перакінецца ў тым ліку на краіны еўразвязу. Ну і, уласна, уся гісторыя. Лукашэнка міратворац усё разруліў, толькі беларускі гаюн ягоныя словы пра збітыя ўкраінскія дроны абвяргае, а вось украінскі наступ на Куршчыне працягваецца. Вітаю, тыдзень з Сергеем Падсасонным і сёння ў нас. Уласна, украінскія вайскоўцы гавораць пра ўваход у чарговы ўжо трэці раён Курскай вобласці Расіі. Дзеянні Крамля хаотычныя і спозненыя. Что стоит за Курской операцией? Кремль будет сохранять показное спокойствие и будет демонстрировать, что ничего страшного не происходит. Взяли Курск. Какая разница? Самое главное, что СВО идет по плану. На Донбассе взяли еще одну улицу в селе Нью-Йорк. Дзень годнасці беларусаў у розных краінах свету. 4 гады пасля падзеяў жніўня 2020-го. Куды ішлі і да чаго прыйшлі, і пытанне, што далей? Это чырвонымі літарамі, чырвонай стужкай упісана ў белую будзённасць нашага жыцця. Гэты год, і трэба памятаць усім і потым святкаваць. Калі пройдзе гэты цёмны перыяд, калі мы ўрэшце пераможам, а это немінуча здарыцца, то трэба гэты дзень святкаваць, там камусьці сумаваць, камусьці весяліцца. Ды патаемны гандаль, як тавары з Беларусі трапляюць на часова акупаваныя Расіяй тэрыторыі Украіны. Маем доказы ў запісах тэлефонных размоваў. Я еще раз говорю, масло мы просто так, по зачету не даем. Рассмотрите еще что-то, понимаете? Тем более вы его вывозите. Мы его отправляем в Донецк, вы же знаете, Донецк, Донбасс. Я официально его продаю вам на внутренний рынок, понимаете? А тым часам Куршчына ў агні, а збройныя сілы Украіны займаюць чарговыя тэрыторыі. Крэмль гуляе ў спакоі і дзейнічае хаотычна, перакідвае сілы і нясе страты. Афіцыйны Кіеў скупы на каментары і заявы, а міжнародныя вайсковыя эксперты гавораць пра поспех аперацыі, а таксама слабасць Масквы. Хаця ў сцяж няма дакладнага адказу на пытанне, што з'яўляецца галоўнай мэтай украінскага наступу на тэрыторыю Расіі. Пра хроніку новай Курскай бітвы Уладзіслаў Корсак. Всім мирного неба. Слава Україні! Героям слава! Першыя звесткі пра баявыя дзеянні на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі з'яўляюцца ў аўторак раніцай. Мінабароны РФ заявіла пра баі на мяжы Украіны і Курскай вобласці. Часовы выканаўца абавязкаў губернатара Куршчыны Алексей Смірноў паспяшаўся з дакладам, што памежнікі не дапусцілі прарыву. Гэта паўтарылі ў ФСБ, маўляў, удалося адбіць узброеную правакацыю. З увагі на тое і на фоне практычна поўнага маўчання з боку афіцыйных украінскіх крыніцаў засталося сачыць за гэтак званымі расійскімі ваенкарамі. Тыя казалі пра прарыў дзяржаўнай мяжы. В небе над Курской областью работает авиация, армейская.
Увечары расійская Мінабароны нарэшце прызнала, што ў вобласці ідуць баі з ЗСУ, ды заявіла пра сцягванне туды сваіх рэзерваў. Ва ўкраінскіх пабліках з'явіліся першыя відэа з расійскімі палоннымі, памежнікамі ды салдатамі тэрміновай службы. Контрактник или срочник? Срочник. Закончил колледж и забрали в армию. Афіцыйны Кіеў працягваў маўчанне. Тактика молчания, она очень хорошо работает. Некоторые обозреватели, кстати, сравнивают и характер военных действий, и информационное сопровождение этих военных действий с методами гибридной войны. Как это ни странно, это чем-то напоминает действия России, например, в 2014 году. У сераду ў прарасійскіх пабліках пачалі з'яўляцца паведамленні, што меркавана украінскія сілы змаглі прасунуцца да 25 кіламетраў у глыб Курскай вобласці. Колькасць групоўкі ацэньвалі то на 300, то на 1000 асобаў, якія мелі заходнюю цяжкую баявую тэхніку, артылерыю, зенітныя комплексы і машыны радыёэлектроннай барацьбы. Путін склікае адмысловую нараду. Киевский режим предпринял очередную масштабную провокацию, ведет неизбирательную стрельбу из разных видов оружия, в том числе ракетного, по гражданским зданиям, жилым домам, машинам скорой помощи. Старшыня Генштабу России Валерий Герасимов рапартуе пра вялікія страты ЗСУ у Курской области, ды запэўнівае, што вораг будзе неўзабаве разгромлены. Сами военные российские были абсолютно не готовы, в том числе на всех уровнях, до высокого уровня, то есть до уровня там старших офицеров и так далее, то есть и командования российского. Более того, мы видим, как Кремль очень неуклюже на это все реагирует. Это говорит о том, что это было неизвестно даже на самом-самом высоком уровне. У прарасійскіх тэлеграм-каналах з'яўляюцца тым часам звесткі пра страту прынамсі 11 населеных пунктаў. Найбольшы з іх адміністрацыйны раённы цэнтр мястэчка Суджа з насельніцтвам пад 5000. Гучаць тэорыі пра магчымую спробу захопу Курскай АЭС, з'яўляюцца ўсё больш відэа наступстваў баявых дзеянняў, разбурэнняў у населеных пунктах, разбітай расійскай тэхнікі на дарогах, масавай здачы ў палон расійскіх салдатаў. Это догорает, вон тачка, нахуй, даже хуй пожарка едет, понял? Новини у нас такі, місто контролюється Збройними силами України. У чацвер расійскія зэт-паблікі пішуць, што украінцы пачалі акопвацца на занятых тэрыторыях, з'яўляюцца першыя заходнія каментары. ЗША не змянілі сваёй палітыкі наконт дазволу ўкраіне выкарыстоўваць амерыканскую зброю для супрацьдзеяння наўпроставым пагрозам, што ўзнікаюць па той бок мяжы. Афіцыйны ж прадстаўнік Еўракамісіі Петр Стано падкрэслівае, што Украіна мае законнае права абараняцца, у тым ліку наносіць удары па агрэсару на ягонай тэрыторыі. У нас есть разрешение на примерно радиус в 100 километрах от нашей границы действовать при помощи американского оружия. Ведь мы имеем право вот по этим всем городам наносить удары американскими ракетами, хаймарсами, артиллерией. На это выдано разрешение. 100 километров от границы. Это мы знаем. Ну, вслух опять-таки не называлось, но подразумевалось во многих словах Байдена, что хаймарсами мы туда стреляем. Расійскія крыніцы сведчаць пра пашырэнне зоны баявых дзеянняў у Курскай вобласці. Маўляў, зночы ідуць баі ў ваколіцах горада Коранева, ЗСУ пераразаюць трасу Суджа-Льгоў. Расійская Мінабароны дэманструе кадры меркаванага знішчэння асобных адзінак тэхнікі ЗСУ. Мы видели фиксацию, как используются Искандеры, то есть ракеты, да, от РК по наступающим украинским подразделениям, то есть там по МРАПам, то есть броневикам. Ну, то есть это вообще уму непостижимо. Это как с молотом, с озероем ос бегать. И настолько нет средств у российского командования, что они применяют любые возможности, которые у них есть под рукой. Мясцовыя ўлады заяўляюць пра арганізаваную эвакуацыю. Людзі ж сведчаць пра хаос і адсутнасць дапамогі. Врут и врут! Твари врут! Насельніцтва звяртаецца да Путіна. Мы поддержали СВО, мы помогали нашей армии. Пожалуйста, помогите нам вернуть наши земли. Это твари какие-то, где наше правительство? Путин, все хуже! Путин, помоги, пожалуйста! Уначы ў Курскай вобласці пад абстрэл трапляе вялікая калонна расійскай тэхнікі і жывой сілы. Стреляет? Боеприпасы. Поворачивайте нахрен. Маштабы паражэння расійскай калоны робяцца зразумелымі раніцай у пятніцу пасля з'яўлення відэасведкі. На ім відаць 14 вайсковых грузавікоў з целамі расійскіх салдатаў. В нашей позиции идет очередная партия
военной техники. Выданне агентства установила, што адна з такіх выехала на Куршчыну з Белгарадскай вобласці. Пра сваё перамяшчэнне ў Курскую вобласць заявіла і адна з расійскіх брыгадаў, што ваявала ў часавым Яры Донецкай вобласці Украины. Россия завязала на Донбассе по самые уши, а украинское командование расшатывает фронт и пытается акцентировать внимание, что мы проводим различные операции с разбросом 1000 километров, и для российского командования теперь дилемма: или перебрасывать с севера на юг, или с юга на север. У занятых паселішчах не прызначаюць ні акупацыйных уладаў, ні нават нейкага кантролю за мясцовымі жыхарамі. Гэта і плынь уцекачоў у глыб Расіі пашырае хаос у расійскай інфрапрасторы. Крэмль уводзіць рэжым контртэрарыстычнай аперацыі ў 3 вобласцях: на Куршчыне, Белгарадшчыне і на Браншчыне. Толькі з пачаткам выходных на падзеі ў Расіі рэагуе Лукашенка. Заяўляе, што ўкраінскія сілы прасунуліся ажно да 35 кіламетраў ад мяжы. Гаворыць пра знішчэнне дронаў. Трэба разумець украінскіх. 19 часов 4 минуты на высоте 1,5 километра и дальности 6,5 километров силами противовоздушной обороны было уничтожено несколько целей над территорией Беларуси. Частку тых дронаў быццам бы збілі ў ваколіцах Касцюковічаў. Паводле Лукашэнкі беспілотнікі кіраваліся ў Смоленск. Потым, аднак, змянілі напрамак на Ярослаўль. А вот и остатки самого беспилотника. Як доказ, увечары прадэманстравалі невядомыя аскепкі ў лесе. А вот у нас и основная часть корпуса. Міністр абароны Хрэнін дадаў, што да ўкраінскай мяжы будуць перамешчаныя часткі сілаў спецыяльных аперацый у сухаземных і ракетных войскаў Беларусі, уключна з сістэмамі «Полонез» і «Іскандер». Адметна, што ў самым пачатку падзеі ў Курскай вобласці расійскія турбапатрыёты абвінавацілі Лукашэнку ў ліпеньскім адводзе войскаў з беларуска-украінскай мяжы. Гэта, маўляў, дазволіла ўкраіне вызваліць рэзервы для нападу на Россию. У меня такое впечатление, что это Российская Федерация давит снова на белорусский генштаб. Создайте напряжение, создайте условия, чтобы Лукашенко отдал приказ снова оттянуть войска под украинскую границу, чтобы украинский генштаб стал в напряжение, что ага, снова давайте забирать людей. То есть вот эта вот игра в пятнашки. Владимир Зеленскі упершыню ускосна прызнае, што сілы, задзеяныя ў Курскай вобласці, армія Украіны. Сьогодні було вже 3 доповіді. Сёння некалькі разоў ужо дакладваў галоўнакамандуючы Сырскі на конфронту і нашых дзеянняў і пераводу вайны на тэрыторыю агрэсара. Дзякую кожнаму нашаму падраздзяленню сілаў абароны, якія гэта забяспечваюць. Украіна даказвае, што сапраўды ўмее вяртаць справядлівасць і гарантуе менавіта такі ціск на агрэсара, які трэба. Адметна, што агульнага разумення сітуацыі ў зэт-ваенкараў няма. Іхныя звесткі нярэдка супярэчлівыя. Расійскае камандаванне сітуацыі таксама не праясняе, зрэшты, як і украінская. Олешне, яке знаходилось на території Росії, може українське. У нядзелю Мінабароны Беларусі дэманструе перасоўванне танкаў да мяжы з Украінаю. З'яўляецца відэа украінскіх вайскоўцаў у расійскім пасёлку Гуева каля Алешні і Ганчароўкі. Паводле некаторых зэт-паблікаў Расія пачала перамяшчэнне тэхнікі і асабовага складу з харкаўскага напрамку, у тым ліку з-пад Ваўчанску ў Курскую вобласць. Уладзіслаў Корсак, Белсад. А на відэасувязі военно-палітычны аглядальнік групы «Інфармацыйны супраціў» Александр Коваленко. Вітаю, спадар Александр. І істотнае пытанне ў гэтай інфармацыйнай цішыні. Пра што маўчыць Кіеў, ці штосьці можам сказаць? Ну, про те, що, наприклад, в Курській області зараз ми можемо спостерігати за досить масштабною військового характеру операцію, наступального характеру, якої Російська Федерація на собі не відчувала з часів Другої світової війни. Тобто в даному випадку треба тільки розуміти те, що це не є агресією з метою окупації території, а це саме є елементом стратегії. Елементом стратегії, коли змушують ворога, в даному випадку російські окупаційні війська та їх російське військово-політичне керівництво, по-перше, відтягувати свій ресурс з території України в зони бойових дій, таким чином послаблюючи ресурс груп військ, які там сконцентровані. І окрім всього іншого, якщо їм не вдасться
досягнути якогось результату. А ми бачимо, що вже станом на 11 серпня вони не мають якогось суттєвого ефективного результату, то йти на відповідні перемовини. Навіть я не виключаю про обмін саме частини Курської області, яка зараз контролюється відповідними підрозділами, на ті чи інші території суверенної України, Херсонської, Лівобережної або Запорізької чи іншої області. Пры гэтым у Крамлі таксама цішыня. Ці гэта паніка, ці прыдумлянне таго, што рабіць далей, бо па сутнасці няма ніякай сэнсоўнай рэакцыі на гэта на ўсё. А вони не розуміють, що робити далі. Вони цього не розуміють. У тому та й справа. Я б не сказав би, що це паніка, це скоріш анабіоз такий собі. В них стан, ну, наприклад, розпочалось все зранку 6 серпня. І наступні 48 годин взагалі російське військово-політичне керівництво не приймало жодних рішень, які могли б якось завадити просування відповідних сил в Курській області. Вони не приймали якихось рішучих дій з цього приводу. Тільки зараз ми починаємо спостерігати за тим, як з кожної групи військ, яка діє зараз в зоні бойових дій по території України, відправляються саме в Курську область ті чи інші підрозділи. Наприклад, з Харківського напрямку зараз ми спостерігаємо за тим, як відправляються підрозділи 138-ї окремої мотострілецької бригади, а також 79-го та 272-го мотострілецьких полків. Причому підрозділи 272-го мотострілецького полку вже були уражені засобами великого радіусу дії ще в стані їх переміщення колоною. Далі це, наприклад, Куп'янський напрямок, це зона відповідальності групи військ Захід. 2 батальйони почали переміщення саме в Курську область. Окрім цього іншого, з Покровського напрямку вони забрали підрозділи 810-ї окремої бригади морської піхоти. Вони продовжують відправляти з інших груп військ для підсилення групи військ в Курській області свої сили та засоби. Але станом на зараз зупинити просування та розширення саме зони непідконтрольної російського військово-політичному керівництву вони не можуть. Отже, ситуація дійсно з самої першої хвилини, з самої першої години, коли розпочалася ця наступальна кампанія, вона не була опанована російським керівництвом. І зараз вони вже яку добу поспіль не можуть її опанувати. Пры гэтым таксама у расійскім інтэрнэт-сегменце гучаць абвінавачванні ў бок Александра Лукашэнкі. Доўга Александр Лукашенко трымаўся ў гэтым ва ўсім, але ўсё ж такі выказаўся бліжэй да выходных. Напярэдадні пачаў казаць пра тое, што нібыта пазбівалі украінскія дроны, імаверна, якія заляцелі ў Беларусь. Пры гэтым беларускі гаюн гэтага не пацвярджае і цалкам абвяргае словы Лукашэнкі. Гаворыць пра тое, што войскі ягоныя ў гатовасці нумар 1, але пры гэтым таксама украінскі бок гаворыць пра тое, што няма ніякіх войскаў. У што гуляе Лукашенка? Ну, я скажу вам так. Що таке білоруська армія, насправді? Білоруська армія, вона трохи більша, аніж група військ Курськ. От що таке білоруська армія. Але є невеличкий нюанс. Білоруська армія – це ще і повна штатна комплектація кожного підрозділу. Тому що в групі військ Курськ, яка тримала оборону кордону і так далі, і таке інше, в неї дефіцит штатної комплектації кожного підрозділу приблизно 60%. В білоруській армії штатна комплектація підрозділів, вона дійсно зараз сягає 90-95%, майже ідеальний формат. У цьому саме в цій категорії білоруська армія, вона навіть краща, ніж російська в її сьогоденньому стані. Але кількісно це приблизно десь до 15 тисяч сухопутних військ. Це взагалі трохи більше, ніж група військ Курськ. Що вони можуть зробити, щоб якось налякати Сили оборони України по північному кордону, по саме північному плацдарму?
В принципі, нічого. Тому і Лукашенко зараз, ну, по-перше, він береже свої силові структури і армію в тому числі для того, щоб захищатися від білоруського народу, в першу чергу. Це його захист, можна так сказати, від протестів і інших дій по зміні влади. А окрім всього іншого, він повинен якось виправдовуватись і перед Кремлем, який є де-факто він використовує Лукашенко як маріонет. І тому він ретранслює різні ось ці історії про дрони, про інше. А ми, давайте пригадаємо, через територію Білорусі неодноразово пролітали російські дрони камікадзе Шахет-136. Саме як транзитні і не тільки як транзитні. Білорусь при цьому підіймала свої винищувачі Су-30СМ, а також ударні гелікоптери Мі-24. Але МЗС, Міністерство закордонних справ Білорусі, жодного разу не заявляло щодо Москви якихось претензій з цього приводу. А ось тут з'явився якийсь невизначений такий собі дрон, який одразу вони вирішили впізнати як український і зробити якісь там заяви. Тобто це гра типу, що ми з вами щодо саме Росії, але при цьому якихось активних дій робити не будемо. І будем сачыць за падрабязнасцямі. Дзякуй за гэтую размову. Военно-палітычны аглядальнік групы «Інфармацыйны супраціў» Александр Коваленко на відэасувязі. Чый Крым і акупаваная тэрыторыя Луганшчыны ды Данеччыны доўгі час было складаным пытаннем для Лукашэнкі. Ён усяляк выкручваўся ад адказу, але гэта не замінала яму весці супрацу з прарасійскімі ўладамі на непадкантрольных Украіне тэрыторыях. Таемна, уціхара, бо ведаў, што чыніць злачынствы. І цяпер мы можам сказаць упэўнена, што прадпрыемствы і бізнэсоўцы з Беларусі працягваюць зарабляць на гандлі з акупаванымі тэрыторыямі і акупацыйнымі ўладамі. І мы маем наўпроставыя доказы. Марыля Дакуцька. Дзякуючы кіберпартызанам мы маем тэлефоннай перамовы паміж кіраўніцай аддзелу продажу дзяржаўнага прадпрыемства «Малочны гасцінец» ды прадстаўніком прыватнай кампаніі «Milk Home». На першы погляд нічога незвычайнага, простая размова вытворцы ды пасярэдніка пра угоду о продажы прадукцыі. Але... Я еще раз говорю, масло мы просто так, по зачету не даем. Рассмотрите еще что-то, понимаете? Тем более вы его вывозите. Мы его отправляем в Донецк, вы же знаете, Донецк, Донбасс. Ну, я официально его продаю вам на внутренний рынок, понимаете? Працаўніцу дзяржпрадпрыемства зусім не бянтэжыць, што прадукцыя прызначаная для экспарту на акупаванай тэрыторыі суседняй краіны, куды больш яна пераймаецца тым, што ў рамках папярэдняй дамовы «Малочны гасцінец» так і не атрымаў грошай. Александр, я прекрасно знаю, как мы с вами с Кремом поступили, когда мучились там по субботам. Потом мы сказали, мы платить не будем, будем через зачет закрывать. Поэтому сейчас я хочу все отделать. Я не помню эту ситуацию, помню, Леня, там не я занимался. Занималась Ангелина, но все равно же только это ваши были указания. Але супраца працягнулася больш, затое кіраўніцтва дзяржпрадпрыемства настойвае на пашырэнне асартыменту прадукцыі, якую кампанія «Milk Home» будзе экспартаваць на рынак так званай ДНР, якую на той момант яшчэ не долучили до России. Александр Михайлович сказал, что вы должны брать стерилку. Ну, что в дальнейшем. Будем работать над этим вопросом. Ну, смотрите, там это сеть, у них свои магазины. Мы сейчас отгружаем масло, дальше будем работать со стерилкой. Они весь ассортимент будут брать, и молоко, и сметану. Ну, просто уже от вас вы уже брали на эту сеть уже год назад, и результата пока нет по стерилке. У выніку «Milk Home» атрымаў неабходны аб'ём масла каля 1 тонны 300 кілаграмаў. А «Малочны гасцінец» абяцанне, што надалей набываць будуць куды шырэйшы пералік прадукцыі. З любоўю і пяшчотай «Малочны гасцінец». Пра тое, што беларускія кампаніі вядуць супрацу з акупацыйнымі ўладамі, было вядома ледзьве не ад пачатку расійскай агрэсіі. У 2017 годзе журналісты «Радыё Свабода» знайшлі ў крамах так званых ДНР і ЛНР гарэлку пад назваю «Белсвіт». Як высветлілі расследавальнікі, вырабляе яе прыватны завод «Слаўпрадукт» у Шуміліне на Віцебшчыне паводле замовы данецкай кампаніі «Белсвіт». Беларускі след хавалі пад акцызамі ДНР. Цяпер жа прадукт адкрыта значыцца ў каталогу вырабаў прадпрыемства. На патрэбы гандлю
гандлю на непадкантрольных Украіне тэрыторыях піваварная кампанія «Крыніца» выпускала піва «Юзбір». Акрамя алкаголю на паліцах крамаў штучна створаных рэспублік таксама знаходзілі нашыя малочныя тавары, касметыку і трыкатаж. І сярод мясцовых жыхароў беларуская прадукцыя карысталася попытам. А какую водку вы предпочитаете пить, белорусскую или российскую? Только белорусскую. Почему? Потому что она мягче. Украинские редко беру, бывает даже вообще не беру, чисто принципиально. Вот. А белорусские, российские беру с удовольствием. Ну, если есть выбор российский и белорусский, беру белорусский. Аднак, каб захаваць твар перад захадам і яшчэ магчымы тады доступ на рынок Украіны, тагачасны кіраўнік беларускай гандлёва-прамысловай палаты Уладзімір Улаховіч адмаўляў, што адбываецца продаж айчынных тавараў на акупаваныя тэрыторыі. Более того, я могу сказать, что очень внимательно наше правительство относится вот к такого рода вещам, поэтому мне очень трудно допустить, что такое может быть. Праз год пасля гэтага ў 2018-м украінскае выданне Мінпром са спасылкаю на расследаванне журналістаў Белсату апублікавала артыкул. У ім гаворка вялася о продажы ў ДНР камплектавальных і цішкавікоў МАЗ паводле замовы гэтак званага Міністэрства прамысловасці і гандлю ДНР. Працавалі з акупацыйнымі уладамі і Менскі трактарны завод і Амкадор. Не наўпрост, а праз фірмы-пракладкі, зарэгістраваныя ў Расіі. Пасля 2014 года яны ў асноўным вазілі сваю прадукцыю праз пракладкі розныя, да, фірмы там, якія заснаваныя там у Ростове, да, там якія суседнічаюць з Донецкай і Луганскімі абласцямі Украіны, то потым яны нават пачалі гэта рабіць у адкрытую, пастаўляць сваю прадукцыю наўпрост. Поўнамаштабнае ўварванне развязала рукі. Бо санкцыі, уведзеныя за падтрыманне ваеннай агрэсіі, закрылі еўрапейскі рынок збыту. А Донеччына і Луганшчына, наадварот, становіліся ўсё больш адкрытымі. Но если Крыму надо, Луганску, Донецку, будет продовольствие, кирпич, цемент восстанавливать и прочее, мы будем им помогать. Какой помогать? Это что за деньги делается? Такім чынам, выключна меркантыльны інтарэс, што, як высветлілі расследавальнікі з бюро медыя, прыцягнуў на акупаванай тэрыторыі каля 60 кампаній з беларускімі каранямі. Напрыклад, санаторый «Карал», што існаваў і да анексіі Крымскага паўвострава. Пасля ж ваеннага захопу здраўніца перарэгістравалася для працы паводле расійскіх законаў і цяпер мае шэраг дамоваў з урадам у Маскве. Адзін з уласнікаў «Каралу» – Пінчук Віктор Крэдзіч, які мае бізнес і ў Беларусі. У свой час на яго былі заведзены крымінальныя справы у Беларусі за карупцыю. Адзін з эпізодаў ён тычыўся, напрыклад, таго, што на берасцейскай мытні ў свой час дзейнічала такая арганізаваная злачынная групоўка, якая ладзіла пастаўкі тавараў з Европы ў Расію па фейкавых дакументах і каб не плаціць мытныя пошліны. Іншая кампанія, гэтым разам будаўнічая МСМ, працуе на аб'ектах у зруйнаваным расейцамі Марыуполі. Летась яна атрымала выручку памерам $290 тысяч. Заснаваная МСМ беларусам Уладзімірам Унукавым. Про яго не вельмі так шмат вядома. Знаем, што на яго была заведзеная крымінальная справа там за незаконны абарот наркотыкаў і так далей. Но я яго спытаў, ці не вы баіцеся вы, што на вас могуць завесці крымінальную справу, што могуць накласці санкцыі і так далей. Ён мяне спытаў: а хто? Я кажу: напрыклад, украінскія ўлады. Ён сказаў, што ён плеваць хацеў на украінскія ўлады, бо не лічыць іх прамавамоцнымі. Неўзабаве ініцыятыва Белпол апублікуе серыю расследаванняў, датычную Белазу. Сярод іншага будуць апублікаваныя доказы супрацы прадпрыемства з акупаванымі тэрыторыямі ў справе закупкі металлу. Также представители, которые имеют непосредственное отношение к белорусскому холдингу «БелАЗ», а также непосредственно к самому Лукашенко, пытаются сейчас организовать, опять-таки, приобретение определенных активов на территории России для того, чтобы в последующем именно осуществлять коммерческую деятельность на оккупированных территориях, опять-таки поставлять уже непосредственно туда различные комплектующие, связанные с «БелАЗом», и, опять-таки, с оккупированных территорий, например, что-то приобретать уже в интересах белорусских производств. У ініцыятыве Белпол спадзяюцца, што гэтыя звесткі будуць падставою для ўвядзення новых санкцыйных захадаў. Ці, прынамсі, не дадуць магчымасці аспрэчыць ужо ўведзеныя еўрапейскім звязам эканамічныя абмежаванні супраць «БелАЗу».
Новымі персанальнымі санкцыямі сёлета прыгразіў і Кіеў. Увесці іх могуць супраць беларускіх чыноўнікаў, якія падпісалі дамовы аб супрацы з акупацыйнымі ўладамі Крымскага паўвострава. Як зазначыў у сваім фейсбуку намеснік міністра замежных спраў Украіны Андрэй Сыбіга, заключэнне такого кшталту угодаў супярэчыць міжнародным рэзалюцыям і дэ-факта прызнае законнасць расійскай акупацыі. Цяпер у санкцыйны спіс Украіны ўжо уключаны 217 беларускіх прадпрыемстваў і асобаў. Марыля Дакуцька, Белсад. І дзень, які падзяліў жыццё беларусаў на да і пасля. 9 жніўня беларусы ўсяго свету адзначылі Дзень годнасці, а 4 гады таму ў гэты дзень мы выбіралі паміж праўдай і хлуснёй, свабодай і няволяй, годнасцю і ганьбай. Спачатку на выбарчых участках, потым на вуліцах беларускіх гарадоў. Заплочаны і высокі кошт пераследу, катаванняў, турмаў, забойстваў, эміграцыя. Аднак беларусы памятаюць і ў Дзень годнасці выйшлі на маршы ў Злучаных Штатах, Канадзе, Бельгіі, Вялікай Брытаніі, Нямецчыне, Швецыі ды Грузіі. Нашыя карэспандэнты пабывалі на мерапрыемствах у Літве ды Польшчы. Мы выйдем сильными родами на вольный родный свой простор. Хай воля вечно будет с нами, а от гвалту мы дамо отпор, дамо отпор. Беларусь! Беларусь! Зараз идем на наше место, где мы завжди збираемся, на помнік Коперника. Это место, где каждую неделю збираются белорусы Варшавы. Может быть, мы проиграли битву, может быть, но мы не проиграли войну. Ту войну, что почали улады Лукашенко. И я верю, что наша перемога будет за нами. Верим, можем, переможем! Верим, можем, переможем! Як і ўсе сумленныя беларусы, ішла на выбарчы участак, таму што верыла ў тое, што перамены ўсё ж такі павінны адбыцца і рабіла свой выбар. Гэта як наркотык, калі ты аднойчы зразумеў, як можа быць вольна, як можа быць прыгожа, як можна быць салідарна. Ты назаўсёды ўжо в гэтай тэме. Ты не можаш просто забыцца на гэта. А видели, как нас много, какие люди нас окружают. Было здорово. Нам казалось, что перемены вот прямо сейчас настанут. Ну, теперь думаем более трезво, что надо больше каких-то действий. Чего-то не хватило, где-то что-то не дожали. Не можа быць свята, пакуль сядзяць людзі, пакутаюць у турмах нашыя калегі палітзняволеныя. Гэтыя падзеі прашлі чырвонай рысай па нашай навейшай гісторыі. Па нашаму грамадству гэта забыць немагчыма. Не. Гэта і не свята, гэта і, можа, і не трагедыя. Гэта вызов сістэме, гэта наша рашучае не ў мірным русле. Калі пройдзе гэты цёмны перыяд, калі мы ўрэшце пераможам, это немінуча здарыцца, то трэба гэты дзень святкаваць, там камусьці сумаваць, камусьці весяліцца. Вельмі часта гаспадарства мы чуем слова пераменны, і таксама ў кантэксце 4 гадоў пасля 2020-го гучыць слова
перамен у стасунку у дачыненні да Святланы Ціханаўскай. І вось пытанне, што з ёй далей, бо, напрыклад, блок Пракоп'ева-Ягорова ў каардынацыйнай радзе гаворыць пра тое, што мандат Ціханаўскай скончыцца 9 жніўня 2025 года. Гэтую тэму працягнем на відэасувязі дэлегатка каардынацыйнай рады блок уласна Пракоп'ева-Ягорова Святлана Мацкевіч. Вітаю вас. Добрый вечер. А таксама Артём Брухан, дэлегат каардынацыйнай рады, каманда «Латушкі» і «Рух за свабоду». Вітаю. Добрый вечер. Спадарыня Святлана, вы, я так разумею, падтрымліваеце ідэю лідара ў вашага блоку? Да, безусловно, я поддерживаю основную программу, которую блок избирает, и те заявления, которые делает на протяжении последних времен. Чаму после так, выборов в Координационный совет 3. Чаму ў такім выпадку вы і ваш блок хочаце ў 25-м годзе пазбавіцца Ціханаўскай? Ну вот, понимаете, не надо так радикально говорить, позбавиться Тихановской. Это не совсем так, да. То есть мы обсуждаем не вопрос, связанный непосредственно с личностью Светланы Тихановской, а мы обсуждаем вопрос, связанный со статусом и, в первую очередь, со стратегией, с переменами, которые должны длить белорусскую революцию, приводить ее к победе. И поэтому вопрос в повестке дня в первую очередь встает не столько об статусе Светланы Тихановской, сколько о тех действиях, которые надо осуществлять, чтобы мы все-таки двигались вперед и возвращались в страну и делали из страны, ну, как бы европейскую страну, осуществляли демократические перемены, обеспечивали независимость этой страны. И поэтому мы просто акцентируем этим внимание, что повестка дня на сегодняшний день, когда уже 4 года прошло, это в первую очередь не вопрос статуса Светланы Тихановской, да, а это вопрос наш внутренний демократических перемен и отработки тех основных процедур, которые должны в первую очередь устанавливаться внутри демократических сил Беларуси. Спадар Артём, я так разумею, што вы не згодныя з гэтай пазіцыяй. Так, я не згодны з гэтай пазіцыяй, у тым сэнсе, што я не пачуў, якая стратэгія прапануецца, то бок гэта такія даволі агульныя словы, якія тычацца таго, што трэба нейкія змяняць стратэгію для дэмакратызацыі Беларусі, але пакуль выглядае так, што дэмакратызацыя Беларусі звязваецца з тым, каб Светлана Ціханаўская перастала займаць той статус, які яна займае. Вось мне ў гэтым сэнсе незразумела прапанова, якая стратэгія. Я чую, што не патрэбна, каб Светлана Ціханаўская там мела той статус на міжнароднай арэне ці дзесьці яшчэ, але пры гэтым я не чую альтэрнатывы, ніякай альтэрнатыўнай прапановы. Што зрабіць для таго, каб дэмакратызацыя Беларусі, каб змены ў Беларусі набліжаліся. Вось мяне гэта больш турбуе. Мяне таксама гэта турбуе. Ці знікненне Ціханаўскай прывядзе да той самай перамогі, пра якую вы кажаце, спадарыня Святлана. Якая, уласна, стратэгія? Можа, патлумачыце мне і Артёму таксама? Наш блок эту стратегию озвучивал в период выборной кампании в КС-3, Координационный совет 3-го созыва. И основной пункт этой стратегии не заключались в том, что необходимо в первую очередь освобождать политзаключенных. И вот эта вот прежняя стратегия, которая заключалась в том, что необходимо давить на режим, победим режим, а потом освободим политзаключенных, на наш взгляд, она является уже неэффективной, и нужно совместно всеми демсилами отрабатывать новую стратегию. Эта новая стратегия, как раз-таки, которую мы предлагали, не предусматривает, как вы в данном случае сейчас говорите, отход Светланы Тихановской от ее позиции. Наоборот, нам кажется, что те позиции, которые она на сегодняшний день занимает, они вполне уверенно себя должна чувствовать. И каких-то дополнительных статусов не нужно ей присваивать, а надо, наоборот, это доказывать в совместных действиях с другими основными фигурами, которые включены в политический процесс демократических сил.
Хіба ж Поэтому мы адбываецца предлагали совершенно другую как бы стратегию. Эта стратегия заключалась в том, что необходимо доказывать свою субъектность, политическую субъектность через конкретные действия, в частности, через освобождение политзаключенных, Але через спадарыня дальше Святлана, как бы як расширение вы бачыце гражданского движения. як вы бачыце даказваць вось гэтую суб'ектнасць праз вызвалення палітвязняў, што Ціханаўская сядзе на танку Беларусь, ну прабачце, паедзе вызваляць гэтых палітвязняў. Вы бачыце, Почему як гэта сразу именно выглядае? такие действия? Почему вы сразу предлагаете именно такие действия? Да? Освобождение политзаключенных – это совершенно, как бы, так скажем, особенный путь освобождения. Да? То есть это, как мы и предлагали, это переговорный путь, это в том числе включение в этот процесс западных партнеров. Если Светлана Тихановская включена в этот вот статус представлений демократических сил с зарубежными партнерами, то значит очень важно, какой месседж она в этом плане доносит и какие предложения в этом плане она Западу предлагает, что Запад должен делать. И просто последнее действие, они доказывают, что мы лишены в этом плане субъектности. Гэтыя месседжы дастаткова празрыстыя і ясныя. Спадару Артём, таксама ваш шэф беспасярэдні, так сказаць, Павел Латушка, які над вамі так у пазіцыі стаіць, увесь час даносіць гэтую пазіцыю так у кабінеце і гаворыць пра палітвязняў паўсюль. І гэта галоўная тэма для любога дэмакратычнага палітыка. Чаму тады гэта неэфектыўна? Ну, давайте паглядзім так. Я згодны з тым, што гэтая тэма ў прыярытэце. І калі кажуць, што там аб'яднаны пераходны кабінет ці беларускія дэмакратычныя палітыкі не ставяць гэтую тэму ў прыярытэт, ну, я з гэтым не магу пагадзіцца. Гэта не адпавядае рэчаіснасці. Нават калі мы паглядзім усе сустрэчы ў прыярытэце, гэта пытанне палітвязняў. Пытанне палягае на тым, што калі мы кажам пра суб'ектнасць дэмакратычных беларускіх сілаў для вызвалення палітвязняў, вось класічны прыклад, які зараз адбыўся. Я думаю, што гэта дыскусія пачалася з таго, што частка расійскіх палітвязняў была вызвалена. Але давайте паглядзім. Ці быў вызвалены Анджэй Пачобут, але пры гэтым шпіён, расійскі шпіён, які нахадзіўся ў польскай турме, не быў вызвалены. Ці то ў Польшы няма суб'ектнасці, ці то ў польскіх палітыкаў няма суб'ектнасці. Магчыма, гэты кейс скажа нам пра тое, што не ўсё залежыць менавіта ад дзеянняў таго ці іншага боку. Я вось пра гэта хочу... Польскі бок увесь час паўтарае, што стала працуе над гэтай справай. У тым ліку міністр Сікорскі пра гэта гаворыць. Так, і дэмакратычныя сілы таксама стала працуюць над вызваленнем палітвязняў, але не заўсёды ўсё адбываецца так, калі перамовы ідуць паміж, ну, прабачце, выведкамі ЗША і Расійскай Федэрацыі. Гэта зусім іншы ўзровень, і тут калі казаць пра суб'ектнасць, я думаю, што ёсць іншыя трэкі. І калі хтосьці кажа, што трэку па вызваленню беларускіх палітзвольных у беларускіх дэмакратычных сілаў няма, гэта не адпавядае, прабачце, рэчаіснасці. Спадарня Святлана, таксама у вашае кіраўніцтва зазірну, у ваш блок Пракоп'ева Ягорова. Спадар Ягораў быў спікерам каардынацыйнай рады не адзін год і не знаходзіў часу прыходзіць да мяне на эфіры, каб адказваць на мае пытанні. То, можа, вы скажаце, што яму перашкаджала вызваліць палітычных вязняў? Понимаете, как минимум в Координационном совете 2, который Егоров не возглавлял, между прочим, он спикер, и спикер это не главнокомандующий в Координационном совете, да? Он просто модерирует процессы и предоставляет возможность представлять разные взгляды на этот момент. Поэтому были проведены слушания по освобождению политзаключенных, где было выявлено вот действительно две основных стратегии по этому вопросу. Это стратегия, связанная с давлением, и стратегия, связанная с переговорным процессом. И я думаю, что пока, то есть как минимум были обозначены эти две противоположные линии в демократических силах. И до сегодняшнего момента, в принципе, идет такая конкурирующая, как бы, конкуренция стратегий, предлагаемых стратегий. Но это конкуренция, она идет сначала на уровне как бы предложений, а не идет на уровне как бы конкретных действий. При этом, насколько я знаю, да, ряд субъектов демократических сил ищут и пробуют различные варианты
и поиска по освобождению, и мы в том числе. Да? Поэтому вот так вот категорично говорить, что КС-2 должен как-то там чудом освободить. Нет, понимаете, это вопрос достаточно тонкий. То бок Тихановская повинна вызволить, а я сама КС-2 не персонально повинна. предлагала вот эту вот стратегию другую совершенно стратегию переговорную, да, но вместо этого мы получаем не попытки как бы рассматривать вместе и разбирать эти кейсы, да, а бесконечные попытки кого-то что-то обвинить. Я бы хотела уйти из этого вот как бы посыла, да, изначально неправильной установки, что кто-то виноват. Потому что мы в этом плане не предлагаем вариант, что кто-то виноват. Да? Мы просто констатируем реалистичный факт. Он заключается в том, что белорусские демократические силы на сегодняшний день очень мало влияют на этот процесс. Да, Польша пытается и освобождает, да, но меня очень интересует, какой именно в этом плане вклад демократических сил, да, какое предложение в этом плане не делают, да? Я пока таких предложений не знаю и не слышу. Спадар Артём, а что, нема супрацы? По результату я могу сейчас констатировать, что мы все вместе. Я в этом плане не снимаю с себя вины, в том числе, да, что как бы мы все вместе сейчас оказались в той ситуации, что как бы идет освобождение совершенно на других линиях, но только не на нашей белорусской линии. Ну, але ў гэтым не віна, як вы кажаце, Ягорова, таксама, як кажа спадар Артём, не віна Святланы Ціханаўскай. Спадар Артём, у гэтай сітуацыі ўзнікае пытанне, што няма супрацы паміж фракцыямі ў каардынацыйнай радзе, як гэта выглядае, што адзін другога пазіцыі не ведаюць, вы не дзеліцесь гэтымі пазіцыямі, ацэнкамі эксперцкімі ці як? Я бы зараз сказаў не пра справу ў каардынацыйнай радзе, я бы зараз сказаў пра тое, якія заявы і дзеянні прадпрымае польскі бок, калі тычыцца Анджэя Пачобута. І вось калі вы паслухаеце афіцыйную пазіцыю польскага боку, заўсёды нават міністр замежных спраў Радыслаў Сікорскі кажа пра тое, што мы патрабуем вызвалення Анджэя Пачобута і беларускіх палітвязняў. І калі хтосьці кажа, што супрацы з польскім бокам у справе вызвалення беларускіх палітвязняў не, гэта таксама не адпавядае рэчаіснасці. Вось мне больш за ўсё турбуе вось такі тэзіс, што то бок няма супрацы, ніхто не кажа пра палітзняволеных. Ну, гэта не так. Па-другое, у межах каардынацыйнай рады ёсць фракцыі, якія супрацоўнічаюць, якія спрабуюць штосьці рабіць. Ёсць фракцыя, якая займае, ну, вось такую пазіцыю. Фракцыя блок Пракоп'ева, Егорова, Кныровіча, яны сваю пазіцыю выказалі, зразумела, але ў іх быў час папрацаваць над гэтай пазіцыяй у межах каардынацыйнай рады, але прасцей гэта рабіць праз сацыяльныя медыа. Ну і што тычыцца аб'ектыўнай рэчаіснасці, ну вось, калі нам кажуць, што беларускія дэмсілы ні на што не ўплываюць, давайте глядзець на аб'ектыўную рэчаіснасць, прагматычна супрацоўнічаць. Вось давайте паглядзім, што кажа МЗС рэжыму. То ён то же самае кажа. Давайте глядзець на аб'ектыўную рэчаіснасць, давайте супрацоўнічаць з Еўрапейскім Саюзам. Вось гэтыя наратывы мы таксама чуем і адтуль. Вось што выглядае даволі небяспечна. Спадарня Святлана, апошняе пытанне, бадай, як вы бачыце доказ гэтай легітымізацыі Святланы Ціханаўскай? Чарговыя выбары, як былі ў каардынацыйную раду, ці якім чынам? Нет. Я думаю, что никаких дополнительных выборов проводить не нужно. И самый лучший способ доказательства своей позиции – это победа, это возвращение в страну. Ты возвращаешься в страну, мы возвращаемся в страну, и если ты лидируешь в этом процессе, это и будет самым лучшим доказательством того, что как бы ты тот человек, который выполняет свои обещания новых выборов там, и так далее. Да? Но только вопрос, как к этому прийти. Любые формальные подтверждения, письменные своего дополнительного статуса, они не прибавляют доверия той же Светлане Тихановской. Поэтому я бы ей в этом плане рекомендовала думать не про этот момент, а про углубление в процессы и больше консолидацию гражданского общества Беларуси, которое сейчас, к сожалению, разбросано по многим странам. И вот этот момент, как нам увязать процессы, которые находятся внутри страны и за пределами страны, это буквально актуальная и самая важная повестка. И это надо делать.
И самым лучшим доказательством твоего статуса это является политическое действие, а не подписи на бумаге. І ў такой сітуацыі ніхто, на жаль, не дае адказу, як усё гэта зрабіць. А напрыканцы нашай размовы я толькі нагадаю з блоку Прокоп'ева-Ягорова такія словы. Мы лічым, што мэта павінна заключацца не ў барацьбе за намінальныя пасады, а ў выкананні праграмы, за якую галасавалі нашыя выбаршчыкі, нават калі гэтых выбаршчыкаў было 1050 асобаў. Дзякую, гаспадарства, за гэтую размову. Святлана Мацкевіч, Артём Брухан на відэасувязі. А цяпер Латвія, але праблемы з боку Беларусі. Краіна пад ударам нелегальных мігрантаў. У ліпені было больш за 1000 спробаў перасекчы беларуска-латвійскую мяжу. І колькасць расце. Некаторых нелегалаў, якія прарваліся пазней, удаецца затрымаць у Літве і Польшчы. Але дзеяць цэлая злачынная сетка па перавозцы людзей. І сляды з Блізкага ўсходу цягнуцца у Менск ды Маскву. Нелегалаў перакідваюць у Латвію нават па вадзе, а еўрапейскія каштоўнасці удала імі выкарыстоўваюцца для махлярстваў. Нашыя журналісты наведалі латвійска-беларускае памежжа і высветлілі падрабязнасці. Адмысловая памежная зона не толькі з польскага, але вось і з латвійскага боку. У гэтую 2-кіламетровую палоску зямлі не пускаюць цывільных. І наша просьба працы на месцы занялі больш за тыдзень узгадненняў. На мяжы сёння горача ва ўсіх сэнсах. Толькі сёлета Латвія разгарнула амаль 4000 нелегалаў. На мінулым тыдні была самая вялікая група – 81 нелегальны мігрант. Гэтая спроба была спынена. Групы бываюць розныя, часам па 1-2 чалавекі. Гэта залежыць ад пары года, але спробы перайсці мяжу назіраюцца кожны дзень. Беларуская прапаганда традыцыйна вінаваціць еўрапейскія краіны-суседкі ў забойствах мігрантаў. З гэтай нагоды нават узбуджана адпаведная крымінальная справа, маўляў, заходнія сілавікі перакідваюць целы на беларускі бок. Гэтых людзей знайшлі на беларускім баку. Шмат што залежыць ад надвор'я. Чалавек з-за плоту не можа трапіць на латвійскі бок. У халодную ноч можа атрымаць абмаражэнне і загінуць. Ніхто не можа перамясціць цела адсюль на беларускі бок. Гэта тэхнічна немагчыма. Канчатковая мэта большасці нелегалаў Нямецчына, да і іншыя заходнія краіны з сацыяльнай дапамогай для ўцекачоў. На пачатку мігранцкага крызісу мы ў праграме «Тыдзень» размаўлялі з адным з кантрабандыстаў людзей у Іраку. Тады, каб патрапіць у Нямецчыну, кожны кліент плаціў каля $12 000. Яму афармлялі турыстычную візу ў Беларусь. З Іраку праз Дубай людзей дастаўлялі ў Менск, дзе іх сустракалі і везлі на мяжу. У нас ёсць узаемадзеянне з беларускімі кантрольна-прапускнымі пунктамі. Калі людзей туды дастаўляюць, афіцэр пытаецца, адкуль яны едуць. І наш хлопец, які размаўляе па-руску, плаціць грошы, і тады іх прапускаюць. Гэта праблема знаходзіцца ў руках урада. У адну хвіліну яны могуць выгнаць усіх мігрантаў, але яны гэтага не зробяць, бо гэта палітычная сітуацыя. Вадзім Скрыцкоў удакладняе, цяпер у нелегальных мігрантаў, якія ідуць з Беларусі, ўжо расійскія візы. Калі камусьці ўдаецца праскочыць у Латвію, тут яго забірае кіроўца. Іх арганізатары міграцыі набіраюць у Латвіі, Малдове, Румыніі, Украіне па звычайнай абвестцы аб працы. Мы выяўляем і затрымліваем толькі асобаў, якія перавозяць мігрантаў на машыне. Але мы не можам выявіць усю сетку, таму што злачынства носіць міжнародны маштаб. Наколькі нам вядома, зараз мігранты рухаюцца праз Маскву, а адтуль у Менск. Латвійскія памежнікі разгортваюць усіх, за выключэннем дзяцей, інвалідаў ці цяжкахворых. За амаль 4000 нелегалаў сёлета прынялі 12 асобаў. Такіх людзей прымаюць па гуманітарных прычынах і для аказання першай дапамогі. Непаўналетнія прымаюцца з асобы, якая іх суправаджае, напрыклад, з бацькамі. То бок, калі ёсць дзіця, мы прымаем усю сям'ю, не робячы адрозненняў. Мігранты зразумелі гэтыя правілы. Бывае, што жанчына прадстаўляецца як маці дзіцяці яе прымаюць, але ў рэчаіснасці гэта не ейнае дзіця. Адна з дзяўчын, не здолеўшы прайсці мяжу, наступным разам прыйшла ўжо цяжарнай, спадзяючыся на еўрапейскія каштоўнасці, распавядаюць мясцовыя силовики. У них таких ценностей нет, у них ребенок это, ну, скажем так, инструмент. Ну, как ты можешь на 7-м месяце свою жену пускать, если ты не знаешь, да? Лес, болото, как она родит она, не родит. Былі выпадкі, калі латвійскую мяжу перакрошвалі праз раку Даўгава. З беларускага боку
року такіх нелегалаў перапраўлялі на чаўнах. І гэта не адзінае месца, дзе можна чакаць нападу. Вось гэтая вада ўжо беларуская. Возера Рычу – улюбленное место туристов. Отсюда открываются выдатные краевиды. Але сёння тутэйшае хараство хавае небяспеку. На гэтым беразе Даўгавпілскі край Латвіі, а на супрацьлеглым – Віцебшчына. У Латвіі асцерагаюцца, што найбліжэйшым часам нелегальныя мігранты паспрабуюць трапіць сюды водным шляхам. На гэты выпадак возера Рычу сёння абсталяваная сістэма відэаназірання, і турыстаў тут больш няма. Да наступнага лета тут плануюць зладзіць пешаходныя сцежкі для патрулявання. Што да плота, то сёлета ў ліпені Латвія пабудавала яго канчаткова. Агульная даўжыня амаль 150 кіламетраў. Ад ранейшых часоў засталіся вышкі назірання, зашклёныя, як у аэрапорце. Але самалёт з іх наўрад ці пабачыш, бо Менскае лётнішча ў міжнароднай ізаляцыі. Вось чаму нелегалаў прасцей весці праз Расію. Прадстаўнік расійскай гуманітарнай арганізацыі на умовах ананімнасці удакладняе. Упершыню нелегалы былі выкарыстаныя ў якасці зброі Расіі супраць Норвегіі, і тады гэта быў спосаб палітычнага ціску. Мы столкнулись с миграционным кризисом на российско-норвежской границе на рубеже 15 и 16 годов. Но потом этот поток вдруг внезапно прекратился. Судя по всему, была какая-то договоренность достигнута, и Россия перестала их выпускать на норвежскую территорию. Каким образом и зачем может сейчас Россия или Беларусь давить на Латвию? То есть, если мы узнаем, то гораздо позднее. На Беларусі латвійскія памежнікі сёння глядзяць выключна праз кратку. Падобную агароджу сёлета ў сакавіку пачала Латвія будаваць і на мяжы з Расіяй. Евген Титов, Здзіслав Войцеховскі, Всеволод Шлыкаў, Белсат. Нішчыць мову, нацыянальную гісторыю і культуру ўжо як візітоўка тых, хто трымае ўладу ў Беларусі. На дзённае святло выйшаў дакумент Міністэрства адукацыі, паводле якога з праграмы па гісторыі знікла такая форма дзяржаўнасці нашай краіны, як Беларуская народная рэспубліка. Паводле чыноўнікаў, якія перапісалі гісторыю, былі 1917-1921 гады, акрэсленыя як кастрычніцкая рэвалюцыя ў Расіі і станаўленне беларускай нацыянальнай дзяржаўнасці. Ага, на савецкім расійскім падмурку. Так баяцца БНР і нацыянальнай сімволікі, што гатовыя прыдумаць не гісторыю, а нейкі анекдот. З 1921 до 1939 года ў праграму ўпісаная Беларусь ва ўмовах станаўлення савецкага грамадства. Чырвоны чалавек пры ўладзе, чырвоныя мазгі метадыстаў і ідэолагаў цягнуць беларусаў у савецкае мінулае. Толькі гісторыя – гэта не тое, што можна перапісаць. Гісторыя – гэта тое, што адбылося і ёсць фактам. І тое, што 25 сакавіка 1918 года было абвешчана пра стварэнне Беларускай народнай рэспублікі, гэта гістарычны факт. І гэта першая беларуская дзяржава. Дзяржава пад бел-чырвона-белым сцягам. Але лукашысты жадаюць весці свой адлік беларускай дзяржаўнасці, якую пачынаюць ад узурпатара – Лукашэнкі. Адсюль вайна з нацыянальнай сімволікай і з беларускасцю, бо іхны правадыр – чалавек савецкі, нашчадак і прапагандыст рускага міра. А што рабіць з тымі, хто ўсё ж шануе нацыянальную гісторыю і гістарычную праўду? Расправіцца ці выкінуць з краіны? Былая карніца пракуратуры, а цяпер гэтак званая дэпутатка Анжэліка Курчак сотні тысяч беларусаў замежжа абвесціла не беларусамі. І вось што гэтак званая дэпутатка кажа. Што датычыць тых дэструктыўных рэсурсаў, то вы ведаеце, у нашым менталітэце беларусаў тыя, хто жыве за межамі Беларусі, яны не беларусы, мы іх не чуем. Курчак можа сабе казаць што заўгодна, выкрэсліваць нацыянальна арыентаваных асобаў з ліку беларусаў. Метадысты могуць перапісваць гісторыю. А праўда ўсё адно вышэйшая. Беларускасць – гэта не лукашызм, які вы нясеце ў свет. Ваш герой назаўжды застанецца запэцканым крывёй беларусаў, а вы, ягоныя падпявалы, не увойдзеце нават у гісторыю. У нацыянальным пантэоне будуць сапраўдныя героі, якія аддалі сябе Беларусі. І сярод іх мастак Алесь Пушкін, у якога на гэтым тыдні 6 жніўня быў дзень народзінаў. Яму магло б споўніцца 59 гадоў. Магло б. Аднак мастака
які падараваў некалі Лукашэнку на дзень народзінаў тачку гною ў сваім перформансе, закатавалі да смерці у лукашэнкаўскай турме. Рэжым мае смерць мастака, але не ягонай творчасці, не ягоных ідэяў і перакананняў, і не хвалёны вертыкаллю узурпатар, а ён даскону быў беларусам і застанецца ім назаўжды. Лукашэнкаўская сістэма рассыплецца, пойдуць у нябыт перапісаныя падручнікі гісторыі і гербы капусты. Гэта пра Алеся Пушкіна будуць пісаць кнігі, ягонымі творамі будуць захапляцца ў найлепшых музеях свету, ягоным імем будуць названыя вуліцы, бо беларусы памятаюць пра сваіх сапраўдных нацыянальных герояў. У дзень народзінаў Алеся Пушкіна ў Варшаве ў музеі вольнай Беларусі адкрылася выстава памяці мастака. Сам Алесь пісаў: у Беларусі не могуць жыць мастакі. Іх або выціскаюць у эміграцыю, або забіваюць. Прароча і сумна. Культуролаг Максім Жбанкоў зазначыў: здаецца, Пушкін ляцеў праз жыццё як анёл скрозь навальніцу. Ён не памёр, проста вярнуўся дамоў. Як прайшло адкрыццё выставы, ужо зараз. Асноўным ідэям гэта было паспрабаваць працягнуць той шлях, які спыніўся праз трагічную смерць Алеся Пушкіна. Гэта фігура, аднойчы я падкрэсліў, леанардаўскага стану, якім вельмі шмат чым займаўся, і жывапісамі, тэатрамі, рэстаўрацыяй і іншымі медыа. Алесь гэта чалавек свята, і ён ствараў вельмі прыязную атмасферу. Гэта чалавек, які ніколі не сумаваў, ці хаця прынамсі нікому гэта не паказваў. Мастацтва жыве пасля нас, і гэта адна з ценнасцяў увогуле і роляў культуры, якая адрозненне ад палітыкі, напрыклад, больш трывалы сэнс, і больш трывалы ў сэнсе эстэтычным і больш у нацыянальным. Алімпійскія гульні ў Парыжы фактычна скончаныя, і цяпер спорт саступае месца прыгажосці. Менш як праз гадзіну пачнецца цырымонія закрыцця. Арганізатары абяцаюць сюрпрызы. У агульнакамандным заліку першынство ўзялі спартоўцы з ЗША. За імі на подыуме Кітай ды Японія. А як справы ў спартоўцаў з Беларусі? Ды агулам, чым жыў свет спартовы апошнія тыдні? Андрэй Сульжэц. 2 тыдні незабыўных эмоцыяў, захапляльных перамог і балючых паразаў. Алімпійскія гульні ў Парыжы падыходзяць да завяршэння. Гэтыя гульні запомняцца цырымоніяй адкрыцця, стадыёнамі з відам на сусветна вядомыя архітэктурныя помнікі і спартовымі дасягненнямі. Для заўзятараў настае час падлічваць медалі. А яны, як і ўсё ва Францыі, маюць сваю разынку. Кожная ўзнагарода мае ў сабе кавалачак Парыжу. Шасцікутнік у сярэдзіне медаля, што сімвалізуе Францыю, зроблены з 18 грамаў жалеза з Эйфелевай вежы. Досвед у вытворцаў узнагароды ўражвае. Тут мы вырабілі вялікую колькасць медалёў, як для Парыжу цяпер, так і для першых алімпійскіх гульняў 1896 года ў Афінах. Не засталіся без медалёў і беларускія спартоўцы. 17 атлетаў, якія ўпершыню выступілі на гульнях у нейтральным статусе, пакінулі ў агульнай скарбонцы 4 ўзнагароды: золата і срэбра батутыстаў Івана Літвіновіча і Віялеты Бардзілоўскай, срэбра Яўгена Залатога ў акадэмічным веславанні і бронза цяжкаатлета Яўгена Ціханцова. Беларускі НАК зараз паспрабуе выкарыстаць гэта ў прапагандысцкіх мэтах, гэта зразумела, але нават без гэтага, без палітычных чыннікаў, варта сказаць, што варта падкрэсліць, што беларусы выступілі на алімпіядзе збольшага паспяхова. Гэта не быў правал, з улікам таго, што колькасць, што спартоўцаў увогуле адправілася в обмаль. Поспех на алімпіядзе канвертуецца яшчэ і ў грошы. У Беларусі за бронзу выплацяць больш за 51 тысячу долараў, за срэбра каля 76, а за золата больш за 150 тысяч долараў. І гэта яшчэ адна прычына, чаму на алімпіяду ехаць было трэба нават у нейтральным статусе.
упусціць праз палітычны чыннік, адмовіцца ад удзелу і змарнаваць увесь свой 4-гадовы алімпійскі цыкл, ну гэта, мякка кажучы, памылка. І таму слушна, безумоўна, што яны выступалі. Гэта іх кар'ера, гэта іх жыццё, гэта іх спартовы шлях, нягледзячы на ўмовы, якія прапанаваў МАК. Акрамя лічаных міліметраў і доляў секунды, што вызначалі лёс алімпійскага золата, гульні ў Парыжы запомняцца і неспартовымі скандаламі. Ледзь пачалася алімпіяда, як арганізатарам прыйшлося прасіць прабачэння за сцэну, у якой шмат хто пабачыў падабенства з роспісам Леанарда да Вінчы на хрысціянскі матыў «Таемныя вячэры». Наракалі і на ўмовы ў алімпійскай вёсцы. Спартоўцам не заўсёды хапала ежы ў сталоўні. На кухні бракавала курыцы, яек і шматлікіх іншых прадуктаў. Атлеты былі вымушаныя прыносіць ежу з іншых аб'ектаў грамадскага харчавання. Выведныя дроны прыйшлі і ў спорт. Трэнеры жаночай зборнай Канады па футболе шпіёнілі за суперніцамі з Новай Зеландыі. У выніку штраф $226 000, а трэнерскі штаб адхілілі ад працы на год. Некаторым спартоўцам, якія зайшлі ў ваду Сены, упершыню ад забароны купання ў ёй у 1923 годзе рабілася кепска проста ў жывым эфіры. Я не ведаю, наколькі там брудна, але я думаю, гэта выдатна, што яны проста плаваюць па горадзе, тут, у цэнтры. Так што мне гэта падабаецца, і я спадзяюся, што яны не захварэюць ад гэтага. Гісторыя дзвюх спартовак, якія выступаюць на Алімпіядзе ў Парыжы ў спаборніцтвах па жаночым боксе, выклікала спрэчку аб гендары. Эксперт лічыць, што шуміху адмыслова паднялі ў прэсе. Если его много раскручивают по телевизору, рассказывают всякие пропагандоны и не пропагандоны, и какие любые другие пропа-не пропа, то все знают, что есть гендерный скандал, начинают бурно обсуждать. Людям же свойственно обсуждать то, что им подкидывают. На этом строится искусство работы с массами. Им подкидывают врага. Не даспадобы прыйшлася Алімпіяда і некаторым парыжанам. Праезд у метро падаражэў удвая з 2 до 4 еўраў, а падчас спаборніцтваў і заездаў перакрывалі цэлыя вуліцы. У адрозненне ад незабыўнага адкрыцця на Сене, цырымонія закрыцця абяцае быць больш традыцыйнай і пройдзе на стадыёне Стад де Франс. Алімпійскі агонь пагасне літаральна праз некалькі гадзінаў, каб ужо праз 4 гады запаліцца ў амерыканскім Лос-Анджелесе. Андрей Сульжыц, Белсат. І спадзяюся, што цырымонія закрыцця пройдзе без скандалаў. Ужо цяпер ідзем сачыць. Такі быў гэты тыдзень. А што прынясе наступны? Без усялякага сумневу вочы ўсяго свету ад свету спартовага скіраваныя на вайсковую аперацыю ў Курскай вобласці, пакуль расейскай. Галоўнакамандуючы збройнымі сіламі Украіны Александр Сырскі кажа спакойна і каротка: працягваем аперацыю. А расійскае камандаванне ў паніцы і разгубленасці. Іх вайскоўцы масава здаюцца ў палон. Паблікі страшаць. Украінцы бяруць, маўляў, Курск у кальцо, а таксама пад пагрозай Курская АЭС. Растуць прэтэнзіі ў расійскім інтэрнэце і да Александра Лукашэнкі. Ён нібыта адцягнуў сілы ад украінскай мяжы і пачалося. У што гуляе узурпатар? Пачуў блізкі канец свайго маскоўскага хаўрусніка і вырашыў саскочыць? Істотнае пытанне, ці сябрук Пуцін дазволіць і ці мае рычагі ўплыву, каб уцягнуць Беларусь у наўпроставую вайну. Сергей Падсасонны. Да сустрэчы ў эфіры.